Вітаночки, сябры і сяброўкі. Адразу выбачаюся за голас, я крышачку захварэў. Але мы сёння ў Гдыні. І тут адбываецца, як вы бачыце, фестываль польскіх фільмаў. Фабуларных. Тут представлены стужкі польскіх рэжысёраў. І ў гэтым годзе прымае ўдзел беларуская рэжысэрка з фільмам, который называецца «Пад шэрым небам». Вось, таму прыбылі сюды, ідзем глядзець. Вы можаце пакуль загугліць, што гэта за фільмец. Ён выпушчаны ў гэтым 24 годзе. Ну а мы пойдзем глядзець, потым распавядзем вам. Я буду жить тут. Я буду жить тут. Я буду жить тут. Мы знаходимся каля стэлы ў Менску, дзе адбываецца марш гонару. Пачаў АМАП затрымліваць людзей. Ваши эмоции якія, што вы адчуваеце? Давай, рассказывай свои эмоции от фильма. Ну, щиро кажучи, не хотелось бы. Почему? Вельмі цяжкі до ўспрыняцця фільм. Ну так, есть немножко. Фільм сапраўды атрымаўся вельмі эмацыйны, таму мы вырашылі развеяцца і заадно паглядзець гдынскі порт. Вось. Я думаў, што мы патрапім вон туды. Вот там, где выйсце з порта. Там можно было поназирать за вот такими вот посудинами, которые вон стоят там, бачишь? Такие громадные. Тут, до речі, помнік. Гэта самы сапраўдны якар з тых мінулых часоў. То бок тут ще такий кований метал. Я навіть не ведаю, як це вироблялося. Цікаво, тому що він такий слоєний. То бок це не виліти з форми, а некий такі, короче, може і виліти, но, блін. Ось, і він самий сапраўдний. То бок вот эта драўляная штуковина так само аутентичная. І ось гэтыя все запчастки так само. Відаць, што яны аўтэнтычныя, тому што яны такія паржавелыя. Ну класна.